Спокойней, оса, ты зла не ў меру. Калі я оса, сцеражыся джала, а я возьму яго ды вырву прэч. Спярша знайдзі яго... Не... Прабачце, я збілася. Стоп! Стоп! Пачнём нанова. Джуді, гэтая сцэна сачыцца страсцю і драмай. А ты быццам чытаеш шекспіраўскія словы. Таму што я на уроку англійскай? Так, але як ты можаш памятаць па маёй пастаноўцы «Валейбол слабейшы», якая закрыла мне дарогу ў спартзалу, ты павінна дазволіць пяшчотным словам Шекспіра жаваць твоё вушка. Дазволь жа ім. О, міс Кауард, гэта толькі другі акт твайго жыцця. І хутка ты з ім скончыш. Окей. Выдатна. Нанова. Падняць заслону. Спакайней, оса. Ты зла не ў меру. Калі я оса, сцеражыся джала. Так, Джуді, так. Дазволь страсці захапіць цябе. Хай сцэна апануе твой розум. Я нешта нядобра сябе. Бачыце, акцёры, як яна зрастаецца з персонажам. Галавакружэнне, сінюшняя скура. Яна быццам гатова памерці ў любы момант. Вось гэта я разумею пастаноўка па Шекспіры. То бок, урок англійскай. Я зараз... Голодная, вельмі. Трэба паесці. Бульбы, шейкі, крэслы. Хочу жерці крэсла. Хочу жерці крэсла. Джуд, зацані мою новую футболку. Могла просто сказаць, што не спадабалася. Чакай, гэта шакалад? Дык гэта ж твоя самая прыбытковая здольнасць. Ад чаго яшчэ цябе вынятуе? Я прынесу тазік. Джуді? Джуді? Я памерла? Гэта чысцілішча? Горш. Джуді, ты цяжарная. Што? Што? Не. Гэта не... То бок, без шансаў. Як я магла? Плюс, вы мне толькі пульс памерылі. Табе млосна, галава кружыцца, хочаш крэслаў. Не трэба быць акрэдытаванай медсястрой, якая хадзіла ў рэальны мед, каб зразумець прычыну. Ведаеце, мне не варта тут знаходзіцца. У мяне праблемы са здароўем, якія я не стану абмяркоўваць ні з кім, акрамя майго лечачага ўрача. Я гэтым займуся. Не хвалюйцеся, яна атрымае належны догляд. Пачакай. О, не. Я на вечарынцы уварвалася да гэтых арганізмаў, якія займаліся нечым накшталт шлюбных рытуалаў. Іх споры мяне ўсё абляпалі. Я ведаю, што мне наканавана нарадзіць гіганцкага зялёнага смаўжа калі-небудзь, але я яшчэ не сустрэла таго самага хлопца. О, не. Так, гэты чужародны вырадак вырыце ў цябе з грудзей. Гэта будзе ачмурэнна. Дай пяцюню. Палавое выхаванне ў нас так сабе. Усё будзе добра. Што б ні здарылася, усё будзе ў норме. Як, мама? Я стараюся заставацца пазітыўнай. Спрабую. Вельмі старанна. Мам, дыхаць цяжка. Прабач, але рабіць высновы пакуль рана. Калі я была табой цяжарная, у мяне з вачэй кроў біла струменямі. А вось твае вочы пакуль у цэласці, праўда? Мам! Ну, мы на месцы. Это тое месца, куды людзі накшталт нас з табой прыходзяць, калі яны непакояцца наконт наступстваў таго, што іх геніталіі сутыкаліся з чужымі геніталіямі ў генітальнай зоне. Вось. Тут табе дапамогуць, Джуді. Крама марожанага? Ага, усе магазины марожанага гэта прыкрыццё для іншапланетных прадпрыемстваў. У нас ёсць хімчысткі, рэстараны, нават кінотэатры з іншапланетнымі фільмамі. Дэвіда Лінча глядзелі? Дык вось чаму крамы марожанага то з'яўляюцца, то знікаюць. Менавіта. І трук вось у чым. Калі людзям дазволена самім напаўняць свае кубачкі, яны проста не могуць адцягнуцца і заўважыць, што нехта робіць так. Ашалеть! Гей, коры! Коры? Кор! Га, шо, а? А гэта тут адкуль? Гладрэм! Гладрэм! Праходзьце да доктара. Вы мне зараз руку зломіце. О, прабач, мілая. Я просто такая радая за сябе, за нас, за цябе, цябе.
Ты паглядзі на іх. Ты вінаваты. Не, ты вінаваты. Мы ўсе ведаем, хто гэта быў, і гэта ты. Мам, мне страшна. Гэй, не варта. Мы ўсе з табой. Так, і калі табе спатрэбіцца пагаварыць аб сексе, дык я, вядома ж, побач. Джуді? Паўчалавек, паўпрышэлец Джуді? Зямное імя сюды, сапраўднае імя сюды, мэта візіту, пералік запасных частак патрэбных і не, якія ў табе вадкасці, якая была тэмпература ў момант кантакту, па Цельсіі на абароце падказка. Адбітак пальца сюды, шчупальца сюды, спіс дзяцей, там месца на 500 імёнаў, звярніся, калі трэба больш. Так. А што, калі я ведаю толькі зямное імя? Што значыць бацька не абавязкова я? Гэта Брынгл? Гэта Брынгл зрабіў? Вау, просто вау. Кожны дзень буду прыходзіць. Паглядзім. Джуді, так? Амаль, проста Джуді. Блін, як жа складана з чалавечымі імёнамі. Мяне завуць... Паглядзеў я на твае паказчыкі. Мне так шкада, Джордайн. Так і ведала, але я занадта маладая, каб наражаць іншапланецян. На некаторых планетах нават занадта старая. Мая сяброўка нарадзіла, калі ёй было 5 хвілін. А ты не цяжарная. Не, ніяк, не. Твой стан лекары называюць... На зямную гэта перакладаецца як ВПЧ. Вірус папіломы чалавека? Не чуў пра такое. Не, ВПЧ расшифроўваецца як вава, піпка, чух-чух. Амаль усе, хто меў справу з пазаземным паловым кантактам, заражаныя. Штука не вельмі страшная, калі не падхапіць штам, які выклікае бародаўкі. Або той, які ператворыць цябе ў гіганцкага іхтыяндра, што сыць агнём. А трэця штам увогуле забівае. Але гэй, ты ж жывая, значит, дакладна не ён. Гэта горш, чым цяжарнасць. На шчасце, лечыцца ВПЧ лёгка. Выпі гэту мікраскапічную таблетачку і оп, заразе канец. Ах так, адзін дадатковы эфект. Твой менструальны монстр будзе большым, злейшым і пачне казаць словы, акрамя твайго імя. Такія справы. Джуді. Ну, да ладуся. Трымай зямную цукровую цукерку. Усё, Джурдо, папраўляйся. А гэта мой 567 сын. Мой 568 сын. А, мой 569 сын. А вось гэты? Мой 570 сын. Лагічна. Я хутка нараджу 918-го. Я не цяжарная. Мне трэба ісці. Але калі патрэбна будзе нянька, тэлефануйце. Вось моя картка. Джуді, я люблю цябе. Але калі зноў бачыш прышэльцаў, які займаецца гэтым, не ўмешвайся ў працэс. Хай іх споры ляцяць куды ўздумаецца, але не да цябе. Абавязкова, мам. Ну, чарговую футболку на памыйніцу, га? Пакінь. Добра выглядае. Каму морожанага? Я частую. Прышельцы ядуць бясплатна? Не, для нас гэта нават даражэй. Іншапланетны падатак. Айрыс, заплаціш за нас. Я тебе верну потым. Мы ўсе бацькі? Вау. Прагучыць дзіўна, але перш чым прыйсці сюды, я збіраўся купіць пярсцёнак, але не мог выбраць адзін і ўзяў 35. Усім хопіць. Усе ў гэтым пакоі. Выйдзіце за мяне.